Мы ў Жупранах, мястэчку, дзе пахаваны Францішак Багушевіч. Францішак Багушевіч – класік беларускай літаратуры, той самы, што ў прадмове да адной з першых кніг на беларускай мове напісаў: «Не пакідайце ж мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі». Яскравай славутасцю мястэчка з'яўляецца касцёл святых апосталаў Пятра і Паўла. Мы з вамі падышлі да касцёла ў Жупранах. Гэта выбітны сапраўды помнік архітэктуры 19 стагоддзя. Такая своеасаблівая сумесь гатычнага з раманскім стылем. У інтэр'ерах касцёла мы бачым адну цікавостку. Гэта элемент захавання родавай памяці, шляхецкі герб. Захоўваюцца ў касцёле і памяць пра Францішка Багушевіча. Менавіта побач з касцёлам знаходзяцца могілкі, дзе знайшоў вечны спачын наш класік.